Вячэрнюю праграму святкавання Дня горада распачаў карнавал. Танцы, песні, катанне на роліках і, канешне, толькі пазітыўны настрой. Праспект Машэрава часам нагадваў знакамітыя вуліцы Венецыі, радзіму карнавальных традыцый. Касцюміраванае шэсце «Зорны млын» прыцягнула россып яскравых персанажаў і велізарную колькасць перасоўных дэкарацый. Люди в большом количестве в этом участвуют. Вот. Это объединяет город. Очень классно, разнообразно, зажигательно. С праздником! Прекрасно, замечательно, очень я впервые, у меня очень замечательное впечатление. Все ярко, красочно, очень красиво. Нам очень запомнились мишки большие, красивые. В этом году вот их не было, но были другие вот экспонаты тоже красивые очень. Свае нумары прадставілі творчыя і танцавальныя калектывы горада, а таксама прадпрыемствы Брэста. Адной з галоўных фішак карнавала стаў парад зорак сусветнай велічыні. На свята ў Брэст прыехалі прызнаныя легенды сцэны Элвіс Прэслі, Майкл Джексон, Лабада, Ледзі Гага і іншыя артысты. Самае цікавае, што двайнікамі былі звычайныя жыхары Брэста. Мы не делали грим. Здесь они сыграли, они испытали эмоции, чувства звездной жизни. И это классно. Мы сделали им образ, макияж, прическу, полностью создали их стиль. Людей было много, подключено было очень много людей. Команда сработала отлично. Старонкі гісторыі горада на адкрыцці канцэртаў згадала юная зорка Варвара Скамарошчанка. З віншаваннямі да берасцейцаў звярнуўся старшыня брэсцкага гарвыканкама Александр Рагачок і распавёў пра Брэст сучасны. А потым былі песні і толькі жывы гук. Музарт, Наві-бэнд, Стас П'еха і песняры. Арцём і Ксенія з гурта «Наві» часта бываюць у горадзе над Бугам. Кажуць, што гэта сонечны горад і ўпэўнены, што да тысячагоддзя ён стане яшчэ больш утульным. Ну, мне здаецца, гэта такая цудоўная нагода для таго, каб яшчэ больш зрабіць яго прыгожым, пакаплаціцца, зразумець, што ўсё ж такі роднае месца гэта вельмі важна, і асабліва, калі яму 1000 год. Мы, дарэчы, пра гэта таксама падумалі сёння, калі выступалі, і калі будзе такая магчымасць, мы хочам таксама падтрымаць вас гэтым святам, павіншаваць, калі вось праз 2 гады мы абавязкова прыедзем таксама. Яшчэ адна традыцыя святкавання Дня горада ў Брэсце – музычная маладзёжная акцыя «Горад святла». Для гасцей мерапрыемства выступілі не толькі беларускія, а і замежныя маладзёжныя выканаўцы. Песні і танцы працягнуліся да позняй ночы. Фінальным акордам святочнай сімфоніі стаў феерверк. Алег Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».